Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 316. аўтавакзал. Махерова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Калинина. Прыпынак. Калинина. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Паляўнічы. 1. Прыпынак. Паляўнічы. 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Глінішча. Прыпынак. Глінішча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Могілки. Прыпынак. Могілки. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства. Нафтавік. Прыпынак. Садоўніцкае таварыства. Нафтавік. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Махерова. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Махерова. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.